Арганізатары і непасрэдныя ўдзельнікі акцыі маладзёжны тэатр эстрады краіны пры падтрымцы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь на гэты раз завіталі якраз у фестывальныя дні ў наш горад. Мерапрыемства пачалося з ускладання кветак да мемарыяльнага комплексу воінам-вызваліцелям маладзечна ў парку Перамогі. Кожны рэгіён Беларусі, які прымае рэспубліканскую акцыю, прадстаўляе унікальны артэфакт часоў ліхалецця з іх роднай зямлі, расказваючы яго гісторыю, а затым гэты прадмет будзе ўрачыста перададзены ў Беларускі дзяржаўны музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. У нас в холле колледжа Агинского есть книжная выставка, посвященная годам Великой Отечественной войны, которую подготовили библиотека Максима Богдановича. Также присутствует выставка картин, которые подготовили учащиеся детской художественной школы искусств города Молодечно, а также фотозона, подготовленная средней школой номер 14 города Молодечно. У маладзечынскім дзяржаўным музычным каледжы імя Агінскага акцыя праходзіла ў форме адкрытага дыялогу. Кожны з артыстаў мог падзяліцца з гледачамі сваімі сямейнымі гісторыямі пра ўдзельнікаў вайны, пра працаўнікоў тылу. Разам з заслужанымі артыстамі Беларусі свае канцэртныя нумары падрыхтавалі і калектыў установы. 2024 год – юбілейная дата аперацыі «Багратыён», падчас якой тэрыторыя Беларусі была вызвалена ад гітлераўскіх захопнікаў. Тема акции такая, что мы празднуем 80-летие победы над фашизмом, и к этому привыкнуть каждому концерту одинаково провести невозможно. Каждый раз новые эмоции, каждый раз новые песни, каждый раз новые истории, каждый раз новые люди. И эта тема очень такая животрепещущая. Здесь идет что-то такое от души. Это же наши деды, наши бабушки, дедушки, это наша земля. И быть спокойным без эмоций здесь не получается. И каждый раз все заново. Сегодня мы подготовили несколько произведений, посвященных Великой Отечественной войне. Это «Жди меня» из кинофильма «А зори здесь тихие» и песня Пахмутовой «Молодость моя Белоруссия». Благодаря таким акциям наши студенты могут прикоснуться к великим произведениям, посвященным Великой Отечественной войне, ощутить единение, ощутить творческий потенциал нашей великой Родины, то, что было, то, что есть, и то, что мы будем хранить на долгие годы. Галоўная мэта мерапрыемстваў праекта расказаць сучаснікам пра ўклад дзеячаў культуры і мастацтваў у нашу перамогу, аддаць даніну памяці тым, хто не вярнуўся з вайны, узгадаць сваіх продкаў-герояў і тым самым захаваць пераемнасць пакаленняў. Падчас акцыі артысты маладзёжнага тэатра на чале з мастацкім кіраўніком праекта Александром Должэўскім паўдзельнічаюць амаль у 40 дыялогавых пляцоўках па ўсёй краіне. Пасля маладзечна мэтры культуры адправяцца ў Іўе і Ліду, а завершыцца праект разам з мастацтвам у ліпені бягучага года. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.